Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Смірнова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Навуковае адкрыцце закрытай тэрыторыі. Палескі радыяцыйны запаведнік захоўвае біяразнастайнасць. Інавацыі для аграрнага сектара. На Гомельшчыне абвешчаны конкурс тэхналагічных распрацовак. Дождж, снег і да -4. На гэтым тыдні ў рэгіёне пахаладае. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Больш за 1000 відаў раслін і статус унікальнага сусветнага рэзервата. Палескі радыяцыйна-экалагічны запаведнік працягвае раскрываць таямніцы біялагічнай разнастайнасці. Дзяржаўная падтрымка дазволіла за апошнія 8 гадоў запусціць 6 буйных даследчых праграм. Сёння гэты вопыт на вагу золата для міжнароднай навукі. Як сучасныя тэхналогіі дапамагаюць сачыць за эвалюцыяй закрытай флоры і ці ўплывае радыяцыя на развіццё чырвонакніжных раслін? Падрабязнасці ў рэпартажы Тацяны Пеменёнкавай. Палескі дзяржаўны радыяцыйна-экалагічны запаведнік, нягледзячы на сваё радыяцыйнае забруджванне, стаў унікальным рэзерватам захавання флоры. Сёння на гэтай тэрыторыі расце звыш 45 відаў чырвонакніжных раслін. Пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС гэтая тэрыторыя пачала імкліва зменьвацца. Бетон і асфальт саступілі месца першароднай флоры. Туды, дзе раней каласілася жыта ці працавала тэхніка, сталі вяртацца рэдкія расліны, якія дагэтуль сустракаліся выключна ў дзікай прыродзе. На дадзены момант навукоўцамі Палескага радыяцыйна-экалагічнага запаведніка зарэгістравана звыш 1270 відаў раслін. Годом у нас их становится все больше и больше. Да? Вот уже сегодня день 48 это сосудистые растений. Также у нас еще есть и охраняемые грибы, которых 2 вида, 3 вида мхов и 1 вид лишайников. С экологической точки зрения радиоактивное излучение их не ингибирует, то есть никак-то не уничтожает, но вот благодаря или вопреки даже вот этим условиям, создавшимся природным, естественным, экологическим, и наоборот, вот мы с каждым годом находим не только новые виды, но и новые места вот этих 48 видов, и регистрируем, опять же, всех передаем их под охрану. Такая планамерная праца вядзецца з першых дзён існавання запаведніка. Гэта не разавае назіранне, а глыбокі навуковы маніторынг. Толькі за апошнія 8 гадоў тут ужо рэалізавана 6 маштабных праграм па ацэнцы біялагічнай разнастайнасці і вывучэнні чужародных відаў. Назапашаны вопыт унікальны не толькі для нашай краіны, але і для ўсяго свету, бо на планеце практычна няма аналагаў такому велічэзнаму па сваёй тэрыторыі рэзервату. Мы интенсифицируем работы тоже с государственной поддержкой по подтоплению торфяников, потому что они являются депо радионуклидов, там еще и топливные компоненты сохраняются. И для того, чтобы минимизировать возгорание, мы создаем такое предмелиоративное полесье, которое решает ключевые вопросы: минимизация выноса радионуклидов на сопредельные территории, а также снижает на порядке горимость и уже распределение радионуклидов на громаднейшее расстояние вследствие радиоактивных лесных и торфяных пожаров. Поэтому это все имеет научную основу и очень положительно отозвалось на росте биологического разнообразия. Аднак дзейнасць запаведніка не абмяжоўваецца толькі навуковымі пошукамі. На закрытай тэрыторыі знайшлі спосаб сумясціць экалагічны маніторынг з эканамічным разлікам. Яскравы прыклад – мясцовая конеферма. Развядзенне жывёл стала традыцыйным відам дзейнасці, даказваючы, што нават у зоне адчужэння ёсць месца для грамотнага і бяспечнага гаспадарання. В этом году уже получили 50 голов маленьких. В основном где-то реализуем 80 голов, а приплода получаем около 100 голов. Чуть-чуть больше, иногда чуть-чуть меньше получается. Частные предприниматели покупают, индивидуальные частники, фермерские хозяйства. Ад аднаўлення рэдкіх відаў да паспяховага вядзення гаспадаркі. Кожны эксперымент на закрытай тэрыторыі мае каласальнае значэнне. Навукоўцы працягваюць ператвараць зону адчужэння ў зону адкрыццяў. Палескі запаведнік застаецца адзіным у сваім родзе жывым падручнікам, дзе чалавек вучыцца не пакараць прыроду, а суіснаваць з ёй у поўнай гармоніі. Тацяна Пеменёнкава, Сергей Калацый, тэлерадыёкампанія «Гомель». Стварыць тэхналогію, якая зменіць сельскую гаспадарку і атрымаць падтрымку ва ўвасабленні ідэі ў рэальнасць. Такую магчымасць дае маладым распрацоўшчыкам конкурс інавацыйных праектаў «Агравектар». Яго праводзіць абласны цэнтр тэхнічнай творчасці дзяцей і моладзі пры падтрымцы адной з гомельскіх IT-кампаній.
Біятэхналогіі, беспілотныя сістэмы, штучны інтэлект. Выкарыстаць можна ўсё, што дапаможа аграрыям працаваць больш эфектыўна, а краіне карміць сябе і не залежыць ад імпарту. Продовольственная безопасность нашей страны – это, наверное, приоритетная задача нашего государства. В целях выявления талантливых, одаренных ребят, учащихся Гомельской области, родилась идея создания конкурса «Агровектор». Цель – это поиск новых идей, которые связаны с сельским хозяйством, но именно инновационные направления. Ад распрацоўшчыкаў паступіла каля 30 заявак. Адна з прапаноў – мабільны дадатак для агароднікаў, які лічыць бактэрыі ва ўгнаеннях. Мой проект называется Bactovision. Его суть в том, чтобы помочь работникам сельского хозяйства детектировать бактерии сенной палочки. Она используется как удобрение, то есть при должной концентрации она увеличивает прирост продукции. Мы сделали приложение, которое, соответственно, подсчитывает это количество бактерий в веществе. То есть, зная количеством, работники сельского хозяйства могут подсчитать концентрацию и уже потом добавлять это все как удобрение. Заяўкі на конкурс прымаюць до 10 красавіка. Фінал адбудзецца 18 красавіка. Пераможца атрымае грашовы прыз, але не гэта галоўная мэта. Перспектыўных распрацоўшчыкаў убачаць будучыя інвестары і партнёры. Дадатковы маршрут у жыхароў Мазыра і Гомеля з'явіцца новая магчымасць для паездак паміж гарадамі. 7 красавіка пачынае курсіраваць дадатковы аўтобусны рэйс. Адпраўленне ад Мазырскага аўтавакзала ў 6:30, прыбыццё ў Гомель у 8:40. У адваротным кірунку аўтобус выязджае з Гомеля ў 16 гадзін і прыбывае ў Мазыр у 18:10. Першы рэйс запланаваны на заўтра. Далей аўтобус будзе хадзіць рэгулярна па аўторках і чацвяргах. Рыхтуйце чайнікі загадзя. У Гомелі зацвердзілі графік адключэння гарачай вады на гэты год. Першымі без гарачага водазабеспячэння застануцца жыхары сельмаша. Далей па спісе – паўднёвы, заходні, паўночны і цэнтральны. Падрабязны графік адключэнняў па кожнаму участку у вас на экране. Перапынак працягнецца не больш за 13 сутак, як і ў мінулыя сезоны. Гэты час неабходны, каб выпрабаваць цеплавыя сеткі падвышаным ціскам і правесці рамонт. У Гомелэнерга нагадваюць, калі ў вас ёсць падвалы, прыбярыце адтуль каштоўныя рэчы. Не ўсе трубы вытрымліваюць выпрабаванні. Магчымыя працяканні і падтапленні. У красавіку і маі медыцынскія ўстановы Беларусі будуць працаваць па змененым графіку. Амбулаторыі, паліклінікі і аптэкі ў выхадны панядзелак 20 красавіка будуць працаваць па графіку суботняга дня. 21 красавіка і 1 мая па графіку святочнага дня. У суботу 25 красавіка ў рэжыме рабочага дня, а 9 мая дзяржаўнага свята. Што тычыцца бальніц і РНПЦ, графік 20 красавіка захоўваецца буднім, 21 красавіка святочным, а 25 красавіка суботнім. 1 і 9 мая рэжым дзяржаўных святаў. Бесперапыннасць лічэбнага працэсу забяспечана. Хуткая дапамога, як заўсёды, будзе працаваць у рэжыме павышанай гатоўнасці. Лён жакарты неглюбскія арнаменты. Юныя мадэльеры і канструктары адзення рыхтуюцца да заваявання беларускага моднага алімпу. Дзесяткі фіналістаў з Гомельшчыны прымуць удзел у 35-м рэспубліканскім фестывалі «Млын моды». Фінал адбудзецца ўжо гэтым летам. У мэтах падрыхтоўкі да яго для удзельнікаў конкурсу правялі навучальныя семінары. Модную тэму працягне Ірына Драбышэўская. Тое, што модна, не заўсёды зручна. Прыгажосць па-ранейшаму патрабуе ахвяр, а таму дзеля яе можна і пацярпець, жартуе гомельскі дызайнер і выкладчык Надзея Никулина. Тут нельзя разделить красоту и удобство. Бывают такие вещи иногда, которые неудобны, но красивые. Модны кампраміс беларускі лён. Гэтая натуральная тканіна не здае пазіцыі ў арсеналах дызайнераў, а ў калекцыях гамельчан тым больш. В моих коллекциях очень интересна такая деталь. У меня основные ткани, которые используются для этой коллекции, это ткани белорусского
белорусского производителя. Лен. У нас таким очень своеобразным жаккардовым переплетением. В мельнице моды я участвую с 2016 года, и первые места уже начала занимать с 2023 года. Вот готовимся к следующему конкурсу 26 года, ну, финал. Рэспубліканскі фестываль «Млын моды» сёлета ўжо 35-й па ліку. Ад Гомельшчыны на прэстыжны конкурс адправіцца некалькі дзесяткаў удзельнікаў. Для фіналістаў па ўсёй краіне праводзяць навучальныя абласныя семінары. Сярод спікераў сталічныя спецыялісты. Мы решили каждую область посетить с региональным обучающим семинаром. Собрали ведущие учебные заведения Гомельской области, чтобы транслировать опыт этих учебных заведений, продемонстрировать участникам семинара достижения учебных заведений и отдельных дизайнеров, которые ежегодно принимают участие в мельнице моды, показать то, чего они достигли, и представить капсулу будущего и стратегическое партнерство. Нам важно, чтобы уровень работ ежегодно рос, чтобы количество участников становилось больше. Ну а те работы, которые будут представлять участники Гомельской области, они были сделаны на основе региональных направлений, тематика. Летась неглюбскія рушнікі з Веткаўскага района ўключаны ў спіс спадчыны ЮНЕСКО. Не выключана, што гэты элемент з'явіцца ў модных трендах. Калекцыі гомельскага мадэльера Сергея Курохціна ўжо некалькі год на конкурсе займаюць высокія пазіцыі. У мінулым годзе першае месца, але так было не адразу. Першая калекцыя жаночага адзення 2009-го не атрымалася. Сергей вырашыў не здавацца, знайшоў унікальную нишу, натхняецца музыкай, мультфильмами и кинематографом. Каждый год по коллекции одежды шью для этого конкурса. И вот у меня за спиной коллекция 2021 года пошива, но у нее много заслуг. С этой коллекцией я поучаствовал в русском силуэте в Москве в конкурсе молодых дизайнеров, в конкурсе международном Адмиралтейская игла в Санкт-Петербурге. Заняли мы 3-е место с этой коллекцией. Ну и в нашем республиканском фестивале-конкурсе «Мельница моды». Вот, например, моя любимая модель, она состоит из 2 пиджаков, из 2 жакетов. Он пылился на чердаке и в итоге приобрел 2-ю жизнь в моей коллекции. У меня такой принцип пошива коллекции – это апсайклинг, мой любимый. Это переработка старых вещей и придание им как бы новой жизни. Млын моды для каждага свой. Рэспубліканскі фестываль мае масу номінацый. Але галоўнае, што для шматлікіх таленавітых мадэльераў, канструктараў, швачак і фатографаў гэта выдатная магчымасць заявіць пра сябе. Ірына Драбышэўская, Ігор Марышченка, тэлерадыёкампанія «Гомель». Дождж, мокры снег і начныя замаразкі. Вясновае цяпло на гэтым тыдні бярэ перапынак. Заўтра ў Беларусі будзе дзейнічаць папярэджанне аб небяспечных з'явах з-за ўзмацнення парываў ветра да 15-20 метраў за секунду. Аб'яўлены аранжавы ўзровень небяспекі. На большай частцы тэрыторыі Гомельшчыны выпадуць ападкі ў выглядзе дажджу, мокрага снегу, днём па поўдні магчымы навальніцы. Тэмпература паветра ноччу 0+5, днём +4+9. У наступныя дні тыдня будзе воблачна, ападкі захаваюцца. Тэмпература паветра панізіцца ноччу да -4, днём будзе ад 3 до 5 цяпла. З выхадных сітуацыя пачне паступова мяняцца. Напэўна, красавік аддасць даўгі па ападках за свайго папярэдніка. Сакавік 2026 года стаў рэкордна цёплым і анамальна сухім. Сярэдняя па Беларусі тэмпература паветра склала 5,8 градуса вышэй за 0, што вышэй за кліматычную норму на 5 градусаў. Як паведамілі ў рэспубліканскім гідраметцэнтры, пачатак кліматычнай вясны адбыўся амаль на 2 тыдні раней за звычайны тэрмін, яшчэ ў 3-й дэкадзе лютага. За першы вясенні месяц выпала меней за 4 мм ападкаў. Гэта ўсяго 10% да кліматычнай нормы. На ўсіх пунктах назіранняў па ўсходзе краіны абноўлены абсалютныя месячныя мінімумы ападкаў. У сакавіку адбывалася раставанне снежнага і лядовага покрыва. На рэках назіраўся рост узроўняў вады веснавой паводкі, аднак яго інтэнсіўнасць была невялікая. Адмоўныя начныя тэмпературы паветра і адсутнасць ападкаў стрымлівалі працэс. Вада знаходзілася на пойме на большасці рэк, басейнаў Дняпра, Сожа і Прыпяці. На асобных участках на Сожы і Прыпяці ўзроўні набліжаліся да небяспечных адзнак. У Дняпра і Сожа воднасць блізкая да звычайнай для гэтай пары года, а ў Прыпяці крыху меншая за норму.
Гэта і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Смірнова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Мазырянин стал жертвой классической схемы лжеинвестиций. Реклама возможности заработка на биржевых акциях пострадавший увидел на одной из развлекательных платформ. Персональный аналитик убедил мужчину зарегистрироваться на торговой площадке и начать вкладывать средства. На протяжении 9 месяцев потерпевший послушно переводил деньги на указанные ему банковские реквизиты. На экране своего устройства он видел, как якобы растет его капитал. Однако за красивыми цифрами в личном кабинете скрывалась пустота. Деньги уходили прямо в карман афериста. Попытка вывести заработанное обернулась потерей доступа к аккаунту и прекращением связи с брокерами. Общая сумма ущерба составила более 76 тысяч рублей. Возбуждено уголовное дело. Сотрудники наркоконтроля Гомельщины задержали жителя Жлобина. По месту жительства мужчины обнаружено изъято почти 10 килограммов некурительного табачного изделия на свай. Товар предназначался как для личного потребления, так и для реализации. В отношении нарушителя составлен административный протокол. Стоит отметить, ранее он привлекался к ответственности за аналогичные правонарушения. В Гомеле на улице Советской мужчина выбежал под колеса автомобиля. Женщина-водитель, управляя «Мерседесом», двигалась в направлении улицы Кожера. В районе остановки общественного транспорта «Рембыттехника» пешеход внезапно выбежал на проезжую часть в неустановленном месте из-за стоящих на остановке транспортных средств. С травмами пострадавший доставлен в больницу. В Ветковском районе произошло ДТП с участием мотоцикла. Водитель двухколесного транспорта двигался по автодороге Хальч-Шерстин-Пресно-Большевик. На 22-м километре на закруглении дороги не справился с управлением. Съехал в кювет и опрокинулся. Пассажир мотоцикла доставлен в больницу. Установлено, что оба находились в состоянии алкогольного опьянения. Еще одно ДТП зарегистрировано в Гомельском районе. Водитель автомобиля «Шкода» двигался по автодороге Новобелица-Кленки-Рудня-Споницкая. На 8-м километре уснул за рулем и выехал за пределы проезжей части, где врезался в дерево. С травмами водитель госпитализирован. В Речице при розжиге газовой плиты в квартире пострадала женщина. Инцидент произошел по улице Советской на 7-м этаже 9-этажного жилого дома. На пенсионерке загорелась одежда. С ожогами пострадавшая госпитализирована. Подразделения МЧС не привлекались. В Брагинском районе огонь охватил 4 строения. Пожар зарегистрирован в деревне Переносы. В результате уничтожены нежилой дом и 2 хозяйственные постройки. Повреждены кровля, потолочное перекрытие, стены и имущество в жилом доме. Рассматриваемая версия причины пожара – неосторожное обращение с огнем. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Не выбрасывайте непотушенные спички и окурки. Не допускайте выжигания сухой растительности на корню. При сжигании растительного мусора на придомовой территории используйте металлическую бочку. Окопайте место костра. Имейте при себе первичные средства пожаротушения. Не оставляйте огонь без присмотра. В Гомеле по улице Хатаевича горел легковой автомобиль. В результате поврежден салон машины. Вероятная причина возгорания – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. Пожар ликвидирован до прибытия подразделения МЧС. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Жлобинский «Металлург» выиграл второй домашний матч у «Юности» в полуфинальной серии плей-офф белорусской хоккейной экстралиги. Счет в 4-м поединке серии жлобинчане открыли уже на 3-й минуте. Они задолго до ухода на перерыв удвоили перевес. Во втором периоде хоккеисты команд нанесли по одному точному броску. В заключительной трети соперники также обменялись шайбами. Итог игры 4-2 в пользу «Металлурга». Гол плюс пас. За хозяев оформили Александр Тимирев и Андрей Геращенко. Таким образом, счет в серии равный 2-2. Гомель уступил во втором туре чемпионата Беларуси по футболу. Поединок проходил в столице на стадионе Минска. У хозяев гол плюс пас оформил 22-летний буркинийский нападающий Набиль Натама. Автогол на счету полузащитника Гомеля Данила Селинского. Минск имеет в своем активе 4 очка, у Гомеля 1 балл.
Тем временем Мозырская «Славия» добыла первую победу. Подопечные Ивана Биончика во втором туре на выезде переиграли футболистов Могилевского «Днепра». Решающий эпизод противостояния случился на 55-й минуте. Голкипер хозяев Владислав Игнатьев неудачно обработал мяч, который предательски юркнул в ворота. Это был единственный голевой момент в матче. 1-0 победа «Славии». Гандбольный клуб «Гомель» вышел в финал Суперлиги Беларуси. В серии до 2 побед обыгран Минский СК. Счет во втором домашнем поединке 31-20. Лучшими в составе гомельской команды стали Грибанова и Макаренко.